Доброго ранку! Салют, сябры! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Мы падрыхтавалі для вас усё самае цікавае, забаўляльнае і... Штосьці нечаканае. Нечаканае? Лесик, ты гэта пра што? Сюрприз, Потап! Мы з Касей запрашаем тебе і наших гледачоў таксама да сваіх лясных сяброў. У госці з самага ранку? Так, ай да! Ой, толькі папярэджваю, што гэта лясное відэа, якое мы вам зараз пакажам, мы з Лесікам запісалі вясной. О, вясною, наколькі я ведаю, жыццё, Лесик, кіпіць. Не тое слово, Потап! Кипить, вируе, и такие нечаканности подкидываешь, что трымайся. Ух, тая вылазка запомнілася нам надолго. Заінтрыгавалі, аднак. Паказвайце хутчэй, як вы наведалі ўвесну сваіх лясных сяброў. Вясновым ранкам у лесе надзвычай прыемна. Шкада, што мы не можам перадаць вам чароўны лясны пах. Але гукі, колер, калі ласка. Бачыце, хто схаваўся ў гняздзечку сярод галін яліны? Гэта чарныш, лясны кулік. Ён крыху меншы за вялікага грыцука. Чарныш аддае перавагу старым вільготным лясам з забалочанымі мясцінамі. Селіцца ў поймах лясных рэк. Цішэй! Заўважылі асцярожнага плаўца? Гэта бабёр! Толькі вочы і нос над вадой. Бабёр выдатна плавае і нырае. Нырнуць на глыбіню 4 метраў і правесці пад вадой хвілін 5 для яго не праблема. А кулік у гняздзечку тым часам не дрэмле, наседжвае яйкі. Дарэчы, пра гняздо. Вы думаеце, чарнышы яго самі пабудавалі? Сумняваюся. Лясныя кулікі звычайна займаюць кінутыя гнёзды драздоў ці рабіннікаў. Чаму бы не заняць, калі знайшоў пустое вольнае гняздзечка? Пакуль маці выседжвае птушанят, тата снедае, а пасля яны памяняюцца ролямі. Вам цікава, што ў чарныша на сняданак? Ежа на аматара, скажу вам. Водныя насякомыя і ракападобныя. Пад'еў, можна і на сонейку пагрэцца. О, а гэта хто яшчэ? Воўк, ратуйцеся! О, бабёр заўважыў драпежніка, пляснуў хвастом, перадаў сігнал трывогі астатнім бабрам і схаваўся пад вадой. Толькі яго і бачылі. Трывога ў гняздзе. Лясны кулік з вышыні таксама ўбачыў воўка і моцна закрычаў, папярэджваючы астатніх птушак пра небяспеку. Ратуйцеся! Ратуйцеся! Дзе тут уседзіш у гняздзе, калі шыры ваўчышча з'явіўся? А так добра і спакойна пачынаўся ранак. І вось вам няпрошаны госць. Трывога, трывога! Пара лясных кулікоў моцна б'е ў звон сваімі доўгімі дзюбкамі. Хавайцеся, хто можа! Ратуйцеся! Галодны воўк вынюхвае, шукае, хто трапіцца яму на сняданак. Аднак кулікі ўзляцелі на высокую галіну. Бабёр у вадзе. Воўк, на шчасце, застаўся ні з чым. Бяжы, бяжы адсюль, шэры. Тут табе нічога не свеціць. Уф, пабег! Але лясныя кулікі яшчэ ніяк не супакояцца. Напалохаліся, бедныя. Сонечны ранак не прадказвае нічога дрэннага, як воўчая морда показалася. Але ў лесе так бывае. Заўсёды трэба быць напагатове. Воўк з'явіцца ніадкуль, а пасля знікае. Між тым, час вяртацца ў гняздзечка да будучых птушанят. Ой, яшчэ адна госця? Не-не-не, гняздо занятае, даражэнькая. Ты спазнілася, сяброўка, кыш адсюль. Пашукай сабе іншую кватэру. Вось і пакінь гняздзечка на некалькі хвілін. Адразу знойдуцца ахвотнікі заняць утульную хатку. Эх, неспакойны ранак. А тым часам бабёр рушыў да берага. Заўважылі, які хвост у плыўца? Так, не хвост, а вясло. Хвост – гэта своеасаблівы руль бабра, які дапамагае яму рухацца ў патрэбным напрамку, здзяйсняць трукі на глыбіні. Бабёр ганарыцца не толькі сваім хвастом, але і зубамі. Уявіце, зубы гэтага грызуна растуць на працягу ўсяго жыцця і самастойна завострываюцца. Усяго за месяц яго зубы вырастаюць на паўсантыметра ў даўжыню.
Бобер пайшоў займацца сваёй паўсядзённай працай, будаваць хатку ці рабіць запруду. Мы ж не станем перашкаджаць і развітаемся з нашымі ляснымі сябрамі. Бывайце! Да наступных сустрэч! Дзякуй, сябры, за цікавае падарожжа ў ранішні лес. Жыццё там сапраўды кіпіць. Рады, што табе, Потап, з дзяўчынкамі і хлопчыкамі спадабалася. Яшчэ як? На гэта мы і разлічвалі. А зараз давайце глядзець мультфільм. Аднак і ўраджай сабралі дзеці. Ого-го! Хутчэй, ураджай сам гуртам сабраўся. Клапатлівая пудзіла, вядома, паспрыяла. Сябры, а хто, на ваш погляд, кароль сярод гародніны? Гарбуз! Ён самы вялікі. Згодны. Гарбуз не толькі кароль гародніны, але і сімвал восені. Сапраўды, ён такі аранжавы і вясёлы, як восень у сваю лепшую залатую пару. Між іншым, гарбуз бывае не толькі аранжавым і круглым. Так, ён сустракаецца розных колераў і памераў. Прапаную бліжэй пазнаёміцца з каралём гародніны. Гарбуз – блізкі сваяк кабачка, агурка, кавуна і дыні. Гарбузы сустракаюцца з самых розных памераў. Ад мініяцюрных, якімі ўпрыгожваюць інтэр'ер, да гіганцкіх. Такія ж разнастайныя і формы гарбуза. Круглая, выцягнутая, пляскатая, грушпадобная і іншыя. А колер ад бялявага да ярка-аранжавага. Вырошчванне гіганцкіх гарбузоў занятак папулярны ва ўсім свеце. О, так! У розных краінах штогод ладзяць чэмпіянаты і суперкубкі гіганцкіх гарбузоў. А паходзіць гарбуз з Мексікі. Так, мясцовыя жыхары індзейцы вырошчвалі яго яшчэ 5000 гадоў да нашай эры. Менавіта з дзікіх мексіканскіх гарбузоў і бяруць свой пачатак усе культурныя гатункі, якія зараз людзі выкарыстоўваюць у ежу. А вы ведаеце, што ў гарбузах ядомае ўсё? Не толькі мякаць і гарбузікі, але і парасткі, і нават кветкі. І нават кветкі? Ага, кветкі гарбуза тушаць, абсмажваюць у кляры, марынуюць і фаршыруюць як перцы. Асабліва часта стравы з кветак гарбуза сустракаюцца ў італьянскай кухні. У гэтай краіне кветкі гарбуза прадаюць у крамах агародніны. Італьянцы вядомыя гурманы, а прарошчаныя з гарбузікаў маладзенькія парасткі дадаюць у салату. Якіх толькі страў не робяць з гарбуза. Неправда, Потап? Суп, каша, гарніры, салату, варэнне, цукаты, сок і нават чыпсы. Я вам больш скажу. Гарбуз ужываюць не толькі ў ежу. Таксама гарбузамі ўпрыгожваюць інтэр'ер, асабліва ўвосень. Так, а яшчэ робяць музычныя інструменты. Жартуеш, Лесік? Не, у Лацінскай Амерыцы і Афрыцы з гарбузоў робяць маракасы. Інструменты бразготкі. Напэўна, з гарбуза гарлянкі? Маеш рацыю, Потап. Зрабіць маракас з гарбуза гарлянкі вельмі проста. Трэба пакласці маленькі гарбузок на сонечны падаконнік і пачакаць, пакуль ён высахне і пачне грымець гарбузікамі, замкнёнымі ў сярэдзіне. Ого, як проста! А то, калі ёсць жаданне, можна размаляваць гатовы маракас акрылавымі фарбамі і музіцыраваць. Таксама з гарбуза можна зрабіць ліхтар, хатку для вашых маленькіх гадаванцаў і яшчэ шмат чаго. Гарбуз – безумоўны кароль сярод гародніны. Мы ў гэтым упэўніліся. А зараз давайце глядзець мультфільм. Ну што, адпачылі? Яшчэ як. А А зараз? зараз я хачу вас павіншаваць. З чым, Потап? У нас з Лесікам сёння не дзень нараджэння. Сёння азначаецца сусветны дзень анімацыі, сябры. Віншую. О, гэта свята не толькі стваральнікаў мультфільмаў, але і прыхільнікаў любімага ўсімі мастацтва анімацыі. Ура! Са святам анімацыі вас, дзяўчынкі і хлопчыкі!
А як жа мы адзначым такое свята? Паглядзім яшчэ адзін мульцік. Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Цікавага і вясёлага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прыемнага і радаснага! А мы сустрэнемся з вамі зранку у нашым добраранку! Хе-хей! Уху!